Уступная кампанія ў Беларусі гэта не проста клопаты абітурыентаў, а рэальны план дзяржавы на бліжэйшыя гады. Бюракратычная сістэма адукацыі вельмі інертная. І калі ў ВНУ ці каледжах раптам адкрываюць новыя кафедры, гэта азначае адно. Пад іх ужо выдзеленыя бюджэты, а краіну рыхтуюць да канкрэтных выклікаў. Навіны гэтага года выразна паказваюць тры галоўныя трэнды. Першы – татальная інтэграцыя штучнага інтэлекту. Курсы з'явіліся нават на факультэтах перакваліфікацыі. Ва універсітэце культуры і знакамітым каледжы Глебава. У Градзенскім універсітэце інтэлект будуць укараняць у біятэхналогіі і генетыку. Паралельна дзяржава ўзмацняе лічбавы кантроль. Акадэмія МУЗ супольна з БДУІР пашырае падрыхтоўку спецыялістаў па лічбавай крыміналістыцы, расследаваннях у сеціве і аналізе электронных доказаў. Другі кірунак цывільны. У медыцынскіх ВНУ і каледжах масава пашыраюць аддзяленні медрэабілітацыі і медмасажу. Гэта прамы адказ на старэнне насельніцтва і рост колькасці людзей, якім патрабуецца аднаўленне. У сваю чаргу тэхнічны ВНУ павялічваюць кампанент мікраэлектронікі. Так улады спрабуюць закрыць дзіркі ад заходніх санкцый і выканаць сумесныя ваенныя замовы з Расіяй. Але самы трывожны тренд вайсковы. Па новых спецыяльнасцях вымалёўваецца культ дронаў. Ва ўсіх цывільных ВНУ з вайсковай кафедрай уводзіцца праграмаванне і эксплуатацыя беспілотнікаў. У вайсковай акадэміі стварылі цэлую кафедру баявога прымянення беспілотнай авіяцыі. У інстытуце памежнай службы пляцоўку для аператараў, а ў тэхнікумах будуць вучыць зборцы блокаў для БПЛА. Таксама дзяржава чакае удараў па інфраструктуры. На гэта паказвае пашырэнне спецыяльнасці папярэджання і ліквідацыя катастроф. І самае галоўнае, у вайсковай акадэміі з'явілася арганізацыйна-мабілізацыйная работа. Краіну відавочна рыхтуюць да хуткай мабілізацыі. Звыш высокачастотныя сістэмы, радыёлакацыя і спадарожнікі ў БДУІР, лічбавыя дэтэктывы ў МУЗ. Беларусь праз свае навучальныя праграмы фактычна зацвердзіла мілітарызацыю і курс на закрытую, тэхналагічную і кантралюемую дзяржаву. І гэтыя тренды застануцца з намі надоўга. Ну что ж, у нас у студыі Юрый Рававы, спецыяліст міжнароднага аддзелу незалежна прафсаюзу «Салідарнасць», прадстаўнік рабочага руху. Юрый, вітаем. Вітаю, Валер, вітаю нас. Слухай, ну вось прааналізавалі. Вось гэтыя новыя прапановы вучэльняў. Што ў нас атрымліваецца? Дроны, радыёвыведка, пераадольванне тэхнагенных катастрофаў, мабілізацыя. Вот это што, Беларусь праз 5 гадоў што, да вайны рыхтуецца? Што гэта? Як это патлумачыць? Ну, новыя выклікі патрабуюць новых спецыяльнасцяў, так менавіта і лічаць. Таму і набіраюць маладзёнаў больш на такія павязаныя на татальны кантроль спецыяльнасцей, павязаныя з ваенпрамам. Але, канешне, гэта не ўсё. Людзям патрэбныя і лекары, і вучыцелі все патрэбныя, але прырост, канешне, такі значны, і заахвочваюць маладых людзей, пашыраюць праграмы такого мэтавага накіравання мэтавых дамоваў з прадпрыемствамі, што, дарэчы, вельмі кабальная такая сістэма, таму што можа людзі ўжо ведаюць пра тое, што лекараў прымушаюць працаваць на месцы, недзе там каўгасе, куды іх накіруюць шмат гадоў, але гэтую навінку з мэтавым накіраваннем, канешне, пачалі пашыраць, каб замацаваць людзей не на 2 года, там, на звыклы час размеркавання, а на гадоў гэтак 5. Гарантаваць, што этот чалавек аддасць Беларусі, Лукашэнкі, тое, што напазычаў за час навучання. Ну і можна сказаць тады, што калі вось гэтыя вайсковыя спецыялізацыі, то іх-то ўжо дакладна таксама замацуюць у гэтую кабалу. 5-10 гадоў трэба рыхтавацца, што хлопцы, дзяўчаты, вы будзеце вось на гэтых прадпрыемствах і сюды. Так, Валер, гэта добры момант, каб папярэдзіць бацькоў, што гэтыя спецыяльнасці гэта не толькі гарантаванае месца працы, гэта яшчэ 100% шанец на тое, што ваше дзіцё апынецца пад прыстальнай лупай КДБ, што яго могуць спрабаваць вербаваць, што ён атрымае забарону на выезд з краіны. Акрамя гэтага, псіхічны стан людзей, якія працуюць пад кіраўніцтвам былых вайсковых, былых КДБшнікаў, не можна назваць нармальным, і людзі выпальваюцца і пападаюць у дэпрэсіі, таму
калі ласка, бацькі, паберажыце сваіх дзяцей і 5 разоў падумайце, ці варты таго гэта мэтавае накіраванне і так званае квантаванае працаўладкаванне пасля навучання. А вось на твою думку, праз 10 год так паспрабуем памарыць, паглядзець, якія прафесіі, аднак ж такі будуць больш запатрабаваныя ў Беларусі? Вот куды бацькам лепей накіраваць? Адпраўляць. Мне падаецца, з таго, што я бачу, вельмі запатрабаваным будуць прафесіі, якія знаходзяцца на сутыке валодання нейкімі ведамі пра у тым і пра штучны інтэлект, але з фізічнай працай на месцах, дзе роботы не да канца змогуць замяніць людзей. Ну, конечно, гэта такі футурызм. Чалавеку патрэбен чалавек. І самае такое, што можна на сённяшні дзень, мне падаецца, зрабіць добрага, атрымаць адукацыю, якая павязана з людзьмі і якая, па-першае, будзе развіваць твае навыкі ў розных накірунках, бо свет зменьваецца так хутка, што дакладна даць прагнозу даць ніхто не можа, што і як будзе праз 10 гадоў. Это азначае, што культура, напрыклад, педагогі, напрыклад, магчыма, медыкі ўсё-такі. Вот калі па спецыялізацыях больш канкрэтызаваць, то куды варта? У медыкаў, у педагогаў заўсёды будзе праца, дзеці будуць нараджацца, хоць іх не так шмат нараджаецца ў Беларусі, як хацелася б. Але, справа яшчэ ў нейкіх сваіх амбіцыях і у тым, да чаго ты больш здольны. Конечно, у медыка заўсёды будзе праца, але шмат хто азіраецца на заробкі медыкаў, на тыя ўмовы, якія чакаюць медыкаў пасля гэтага размеркавання. І тут шкада, але многа каго гэта пабуджае змяніць накірунак і пайсці куды-небудзь у прамысловасці свае веды, там хіміі, біялогіі, адправіць больш такое русла, больш аплачваемае. Ну так. Слухай, а што вот наконт вакансій? У нас вакансіяў, насамрэч, больш, чым чакаецца зараз абітурыентаў. Выходзь, працуй, праца, як ты кажаш, заўсёды будзе у любога чалавека. Тут і робатаў шукаюць, і мігрантаў клічуць. Сваім-то, напэўна, заўсёды будзе праца. Чаму людзі ўсё-такі не ідуць? Людзі не ідуць, адкуль гэты брак? Вакансіі, якасць гэтых вакансій такая кепская, што ўжо нават дзяржава сама заахвочвае гэтыя вакансіі закрываць, выдаліць іх альбо змяніць умовы тым самым дзяржпрадпрыемствам, калі не могуць туды набраць людзей па паўгады, бо вось гэтая там лічба ў 200 000 вакансій, і якая там, напэўна, магла расці і расці, яна, конечно, не задавальняе кіраўніцтва краіны, і будуць гэтыя вакансіі хаваць. Ніхто не хоча пайці і працаваць за 700 рублёў, атрымаўшы вышэйшую адукацыю, альбо нават сярэднюю спецыяльную адукацыю. Таму, канешне, стаўка на вось гэтае мэтавае накіраванне, мэтавыя дамовы з заводамі, асаблівасці з ваенпромам, гэта такая навінка добрая гэтай кампаніі абітурыентаў, больш куды прафесіі чакаюць людзей на гэтай спецыяльнасці. Там можна зарабіць грошы. І, канешне, і Лукашенка, і ўсе панімаюць, што трэба нешта змяніць, але робяць гэта такім чынам, як умеюць. Слухай, закрыць вакансіі. Ты закрываеш вакансію, я разумею, паляпшаецца лічба, статыстыка. У нас няма столькі вакансій і так далей. Но патрэба-то ў людзях, она ж застаецца. Ці як? Патрэба ў людзях застаецца. Мы закрылі вакансію лекараў. Нам што, больш не патрэбныя лекары, ці як? У лекара ёсць, там, акрамя 10-12 гадзін, ёсць 24 гадзіны ў сотнях. Можна і не спаць.
менавіта хіба такой логікай карыстаюцца. Што, дарэчы, ўжо такая пашыраная практыка, што медыкі, не працуючыя на две стаўкі, гэта медыкі, якія не зарабляюць нічога і не могуць утрымацца у Беларусі. Дарэчы, добрую працу год ці два таму зрабілі медыкі, аб'яднаныя тут по прафесійнаму прызнаку і распавялі пра эксплуатацыю, зрабілі добрыя статыстычныя даныя, забралі, каб паказаць маштаб гэтай эксплуатацыі медыкаў, які насамрэч ужо на мяжы з прымусовай працы. Ну, слухай, про то, что як медики живут, мы недавно чули з офіційних трибунаў, что там все классно, непотребные, кто там за мяжою, только максимум приходится там смеці выкидывать, непотребные гэтыя лекары, мы все гэта чули. Калі браць іншыя галіны, там прамысловасці, нафтаперапрацоўчую, горадня Азот узяць, дзе ты працаваў, як там сказваецца і ці ёсць ввогуле недахоп спецыялістаў, і калі ёсць, на чым гэта як адбіваецца? Ну, ёсць недахоп. Недахоп расце. Можа, у параўнанні там з 24-м годам сітуацыя стабілізавалася, і мы маем стабільны недахоп людзей. Шкада, гэта не адбіваецца ніякім чынам на заробках людзей, якія выконваюць працу за сябе і за таго парня. Але зайсці там, напрыклад, на горадня Азот, на любое іншае прамысловае прадпрыемства бачна, што слесары, зваршчыкі, людзі, якія працуюць рукамі, станачнікі, токары, вельмі запатрабаваныя, іх няма, таму што зноў-такі сектар грамадзянскі уступае ў канкурэнцыю з вайсковым сектарам, і шкада, але гэты тренд перакідваецца з Расіі на Беларусь, таму што адзіны рынак працы, і шмат хто з усходніх абласцёў глядзіць на вакансіі па $2000 у Расіі і глядзіць на свой станок, дзе ён працуе за 400 і думае, можа і варта з'ездзіць. І шкада, але едуць. І такім чынам кадры патрэбныя грамадзянам у іх звыклым жыцці, якія тачылі дэталі для справаў цывільных, перакідваюцца і працуюць на абаронку, таму што там шалёныя грошы, і калі не знаходзяць сабе месца там на МЗКТ, на МАЗе, дзе-небудзь, дзе ёсць вайсковыя заказы, едуць у Расію, шкада. А калі вось ужо закранулі вы тэму грошай, вельмі цікава, не ведаю, як табе, Валер, мне вельмі цікава. А якія ўсё ж такі цяпер на дадзены момант заробкі вось у гэтых галінах, якія у нейкі момант лічыліся такімі багатымі, там, у нафтахіміі, у калійнай галіне, якія заробкі? На тым жа Азоце. Пайдзі раней працаваць, багаты чалавек. Вось калі б я ў гэтым годзе скончыў хіміка-тэхналагічны коледж, тэхналагічны коледж, які зараз там называецца ў горадні, і пайшоў па сваёй спецыяльнасці хімічная тэхналогія неарганічных рэчавінаў, працаваць на горадня Азот, я б атрымаў заробак у 1500 рублёў, атрымаў бы змены 12-гадзінныя, начныя змены. І шкада, але так вымыла кадры, а сістэма не перабудавалася і заробкі значна не растуць. Шмат чаго залежыць ад стажу, як доўга ты там працуеш. І, конечно, маладыя людзі, якія прыходзяць адпрацаваць свае 2 гады, яшчэ не пабачыўшы там хоць бы прыросту на 100-200 рублёў, атрымаўшы толькі разряд і з заробку 800 рублей, там ученіческіх перашыўшы на 1,5, разумеюць, што так гэта можа працягвацца і так я буду жыць. І гэта, конечно, не задавальняе. І зыходзяць. І гэта такі тренд, які не толькі на горадня Азот, а і на іншых галінах і нафтаперапрацоўкі, і на Беларусь-Калі, і паўсюль. Маладыя сыходзяць хутчэй. Сярэдні час чалавека, які прыходзіць працаваць, і вымушаны 2 гады прынамсі працаваць, скарачаецца значна. Вялікая колькасць людзей адразу чакаюць гэтага 2-летняга тэрміну і сыходзяць шукаць сябе недзе ў іншых сферах, у іншых прадпрыемствах. Юрый, на жаль, у нас час абмежаваны. Важнае, можа, галоўнае пытанне. Все-таки мы ведаем, што часам нават
звольніцца бывае цяжэй, калі там кантракт, калі яшчэ там нейкія абмежаванні, чым уладкавацца на працу. Вось ці сёння можна атрымаць працаўнікам у Беларусі нейкую кансультацыю. Раней былі незалежныя прафзвязы. Можна было пайсці туды, там все атрымаць. Як сёння? Гэта толькі інтэрнэт? Як? Ёсць магчымасць, магу параіць, калі ёсць пытанні наогул па працы, звяртацца да нашых партнёраў, і там з арганізацыі «Салідарнасць», якая арганізаваная былымі прафсаюзнікамі і «Шкада», але вымушана працаваць з эміграцыі, і звяртацца да іх да чат-бот, знайсці іх «Салідарнасць». І ёсць там выдатныя спецыялісты, у тым ліку Леонід Судаленко, чалавек, які дзесяцігоддзі прапрацаваў у прафсаюзах, хадзіў з людзьмі ў суды, можа вам аказаць бясплатную кансультацыю і дапамагчы. Але так, Валер, тое, што вы сказалі про тое, што звольніцца цяжка, ну звольніцца з калгаса зараз нерэальна, асабліва летам. І гэта вялікае пытанне парушэння стандартаў у Беларусі, стандартаў міжнароднай арганізацыі працы. Ой, Юры, иногда не до стандартов. Як кажуть.